Добрый день, шановное господарство. Кто может сказать мне, як вы думаете, что это за организация, про якую мы сегодня будем с вами размаўляць? Якая існуе і да сённяшняга часу, якую вы ведаеце все? Joint. Да, дзякуй вялікі, канешне, да, гэта Joint. Гэта Joint, арганізацыя, якую мы с вами вельмі добра ведаем, якая дзейнічае і у нас на нашай тэрыторыі. І вось пра Joint я сёння вам хацела б і расказаць крышачку падрабязней. Итак, гэта арганізацыя Joint. Ці, як ён называўся да 1931 года, Аб'яднаны размеркавальны камітэт амерыканскіх фондаў дапамогі габрэям, якія пастрадалі ад вайны. Гэта буйнейшая благачынная габрэйская арганізацыя, якая створана ў 1914 годзе, і штаб-кватэра знаходзіцца ў Нью-Йорку. Калі зрабіць такое уводны сказ, то я думаю, што вы ведаеце, што Joint дапамагае габрэям, якія патрабуюць дапамогі, якія знаходзяцца ў галечы ці небяспецы ва ўсіх краінах за межамі Злучаных Штатаў Амерыкі. Аднак асноўная дапамога працы – гэта дапамога пажылым людзям, падтрымка сям'і і дзяцей, развіццё габрэйскіх суполак і міжнароднае развіццё. Ну і з 3 студзеня 2024 года прэзідэнтам Joint з'яўляецца Энні Сандлер, а выканаўчы дырэктар Эрэль Цванг. Ну і ў 2007 годзе дзейнасць Joint будзе адзначана дзяржаўнай прэміяй дзяржавы Ізраіль. Ну, а мы вяртаемся з вами у самы пачатак гісторыі гэтай арганізацыі у 1914 год. Першым такім штуршком да стварэння Joint стане тэлеграма, якая была атрымана 31 жніўня 1914 года Джейкабам Шифам і Льюсам Маршалам у Нью-Йорку. Прыйдзе тэлеграма з Канстанцінополя ад пасла Злучаных Штатах Амерыкі ў Турцыі Генры Моргентау. І вось тут у нас з'яўляюцца гэтыя імёны, да? Гэта Джекаб Шиф і Льюіс Маршал. Што гэта былі за людзі, якім пасол Злучаных Штатаў Амерыкі ў Канстанцінополі шле тэлеграм? Мы с вами бачым вось Джекаба Генры Шифа. Ён нарадзіўся ў 1847 годзе ў Франкфурце на Майне, а памрэ ў 20 годзе ў Нью-Йорку. Калі мы проста заб'ем у інтэрнэт Джекаб Шиф, то нам выдасць, што гэта банкір габрэйскага паходжання, філантроп і грамадскі дзеяч. Дзе ён нарадзіўся? Зноў жа, нарадзіўся ён у Франкфурце на Майне у равінскай сям'і. І вось гэтая сям'я, равінская сям'я, дала яму бліскучую адукацыю, як рэлігійную, так і светскую. Яго бацька працаваў брокерам у адным з банкаў, якія належалі сям'і Ротшильдаў. Ну і ў 1865 годзе, гэта ў 45 гадоў, Джекаб эміграваў у Злучаныя Штаты Амерыкі. Ён таксама працуе там у банкаўскай сістэме, і ў 1875 годзе ён ажэніцца на дачцы аднаго з уладальнікаў банка, гэта будзе дачка Саламона Лёва, звалі яе Тэрэза, і вось увойдзе ў справу цесця. І ў 1885 годзе, праз 10 гадоў шлюбу, ужо ў такім даволі сур'ёзным узросце, ён, такім маладым яшчэ, стане, так скажем, на пост управляючая гэтым банкам. Банк стане адным з самых паспяховых у Злучаных Штатах Амерыкі.
На што зарабіў грошы гэты банк і наогул Джэкаб Шыф зарабляў на такіх велізарных укладаннях у будаўніцтва і у будаўніцтва чыгункі. Першая палова 19 стагоддзя гэта перыяд такога бурнага прамысловага росту Злучаных Штатаў Амерыкі, гэта разуменне ўжо таго, што якая залатая жыла чыгунка, што вось гэтыя две рэльсы, якія цянуцца, гэта не проста від транспарту, але гэта і вялікія прыбыткі. Пры гэтым Джэкаб Шыф быў адным з лідараў габрэйскай абшчыны ў Злучаных Штатаў, фінансаваў шматлікія праекты габрэйскія, у тым ліку і габрэйскі тэалагічную семінарыю і Hebrew Union College і габрэйскі аддзел у публічнай бібліятэкі Нью-Йорка. Цікава, што менавіта вось пачынаючы з Джэкаба Шыфа і мы гэтым з вами ўбачым пазней, ён пачынае дапамагаць як філантроп не толькі габрэйскім установам. Яго дапамога, яна распаўсюджваецца на і не габрэйскія установы і праекты. Такім чынам ён ахвяруе буйныя сумы амерыканскім універсітэтам, амерыканскаму чырвонаму крыжу, бойскаутам Амерыкі і гэтак далей. Ну, трэба сказаць, што Джэкаб Шыф быў даволі такім уплывовым чалавекам. Ён быў віцэ-прэзідэнтам гандлёвай палаты Злучаных Штатаў Амерыкі, торговая палата па-рускі, уваходзіў у гарадскі савет Нью-Йорка па адукацыі і займаў, так скажам, мноства ганаровых пасад. Трэба сказаць, што наколькі, так скажем, ён ужо пачынае удзельнічаць у палітыкі і быць заўважным у палітыкі, сведчыць той факт, што ў 1904 годзе Шыф быў на аўдыенцыі ў англійскага караля Эдуарда VII. За, так скажем, такую філантрапічную дзейнасцю ў час руска-японскай вайны у 1905 годзе Эдвард Шыф будзе ўзнагароджаны японскім ордэнам священного сокровища, а у 1907 ордэнам, па-рускі восходящего солнца, па-рускі узыходзячага солнца. І вось гэты чалавек у 1914 годзе ён быў адным з стваральнікаў амерыканскага габрэйскага размеркавальнага фонда, які мы ведаем як Joint. Цікава, што ён наступаў супраць сіянізма. Эдвард Шыф лічыў гэту ідэю утапічнай, аднак калі у 1917 годзе брытанскі ўрад выступіць з дэкларацыяй Бальфура з асуджэннем сіянізма, то Эдвард Шыф падтрымае, так скажем, сіянізм. Так што ж было ў той тэлеграме, якую даслалі ў Нью-Йорк? У тэлеграме было сказано, што палестинскім габрэям патрэбна дапамога, прычым дапамога патрэбна вялікая і зараз. Просто неабходна $50 000 для падтрымкі сямей, чыі кармільцы знаходзіліся ў войску. Як я ўжо кажала, Шыф і маршал у тым ліку былі віднымі бізнесменамі і членамі амерыканскага габрэйскага камітэта, які быў створаны яшчэ ў 1906 годзе, але вось гэты камітэт, амерыканскі габрэйскі камітэт, які быў створаны ў гэты перыяд, ён, так скажем, займаўся дапамогай габрэям у Злучаных Штатах Амерыкі. І вось прыходзіць такая тэлеграма, што неабходна велізарная сума $50 000 для таго, каб падтрымаць сем'і ў Палесціне. Ну і пачалі збіраць грошы. Суму сабралі дастаткова хутка, 12,5 тысяч даў Шыф, столькі ж 12,5 даў яго калега Натан Штраус, ну і 25 000 амерыканскі габрэйскі камітэт. І вось такім чынам гэта першая дапамога была адпраўлена менавіта палестинскім габрэям. Праз некалькі месяцаў, мы ўжо з вами ведаем, мы пра гэта ўжо казалі, склалася такая крызісная сітуацыя ў расійскіх габрэяў. Ну, я больш скажу, у габрэяў, якія жылі на тэрыторыі расійскай імперыі, і вось мы з вами ведаем, што менавіта мяжа аселасці, вось гэтая тэрыторыя, стала у тым ліку адной з асноўных такіх тэрыторый, дзе вяліся
военные дзеянні. Ну і ведаем, што адбылася такая дэпартацыя габрэяў з іх дамоў, і сотням тысяч бежанцаў неабходна была проста дапамога таксама хутка і зараз. І 4 кастрычніка 1914 года лідары абшчыны артадаксальнага іудаізму ў Злучаных Штатах Амерыкі стварылі цэнтральны камітэт дапамогі габрэям, якія пастрадалі ад вайны. І 25 кастрычніка 1914 года уплывовыя габрэйскія дзеячы, галоўным чынам нямецкага паходжання, на чале з Феліксам Вабургам, мы бачым яго фотаздымак тут, Джекабам Шифам і Льюісам Маршалам, і стварылі вось гэты амерыканскі габрэйскі камітэт дапамогі пад кіраўніцтвам маршала, ці маршала Льюіса. Вось мы яго тут і бачым. 27 лістапада 1914 года арганізацыі, якія былі створаны, аб'ядналіся, і адсюль і назва «Joint», што азначае «аб'яднаны». У жніўні 1915 года да гэтай арганізацыі яшчэ далучыцца Народны камітэт дапамогі пад кіраўніцтвам мэра Лондона, які быў заснаваны габрэйскімі рабочымі арганізацыямі. І вось першым кіраўніком арганізацыі «Joint», вось гэтай аб'яднанай, якая, зноў жа кажу, аб'яднала некалькі арганізацый: Цэнтральны камітэт дапамогі габрэям, пастрадаўшым ад вайны, Амерыканскі габрэйскі камітэт дапамогі і Народны камітэт дапамогі, аб'ядналі, атрымаўся «Joint», аб'яднаны, аб'едзінённы па-рускі. І першым старшынёй гэтай арганізацыі стаў Фелікс Вабург, вядомы фінансіст і філантроп нямецкага паходжання. І што ж крышачку пра Фелікса Вабурга. Ён нарадзіўся у студзені 1871 года у Германії, а скончыць сваё жыццё ў кастрычніку 1937 года ў Нью-Йорку. Зноў жа, нямецкі і амерыканскі фінансіст габрэйскага паходжання, старшы партнёр у фірме Kahn, Loeb & Company, партнер M&M Warburg & Company і адзін з заснавальнікаў «Joint». Нарадзіўся ён у сям'і Майсея Вабурга, нямецкага банкіра. Цікавая вельмі ў іх была сям'я, хочу вам сказаць, таму што яго братамі былі такі вядомы мастацтвазнавец, іскусствавед па-рускі Абі, бацька федэральнай рэзервнай сістэмы ЗША Пол і дырэктар фамільнага банка Вабурга Макс і тэолог Фріц. Як мы бачым, мастацтвазнавец, бацька федэральнай сістэмы Злучаных Штатаў Амерыкі, дырэктар фамільнага банка і тэолог. Вось такая разнагалінаваная, так скажем, сям'я. У Злучаныя Штаты Фелікс пераехаў у 1894 годзе, і ў тым жа годзе ён жаніўся на Фрыдзе Шиф. Вось, як мы з вами ведаем, гэта, так скажем, дачка Якаба Фіша, і становіцца партнёрам у такой фінансавай кампаніі. У 1910 годзе Фелікс Вабург выдзеліць грошы на такі доўгатэрміновы крэдыт для мадэрнізацыі ваенна-прамысловага комплекса Брытаніі у межах такога заканадаўчага акта о мадэрнізацыі грамадзянскага і ваеннага флота Великабрытаніі. Ну і Фелікс Вабург становіцца адным са стваральнікаў амерыканскага габрэйскага размеркавальнага цэнтра разам з Якабам Шифам і Маршалам. Чым ён праславіцца? Праславіцца ён як актыўны філантроп і лідар амерыканскай габрэйскай абшчыны у першым 20-годдзі 20-го стагоддзя. Вось калі мы з вами казалі, Шиф падтрымліваў вось такую габрэйскую адукацыю, не толькі габрэйскую адукацыю, то Фелікс падтрымліваў развіццё габрэйскіх паселішчаў у Эрэц-Ізраіль, вельмі так сур'ёзна падтрымоўваў палестынскую эканамічную карпорацыю і габрэйскі універсітэт у Іерусаліме, і наогул прымаў удзел у пашырэнні габрэйскага агенцтва. Цікава, што ў 1927 годзе Фелікс Вабург наведае Савецкі Саюз.
наведае Савецкі Саюз у межах дзейнасці такой вельмі цікавай арганізацыі, пра якой калі не сёння, то ў наступны раз мы абавязкова з вами паразмаўляем, які называецца праект Аграджоінт. І ён не проста наведаў Савецкі Саюз, ён наведае 40 габрэйскіх пасяленняў па вялікаму, так скажем, па большасці гэта будзе тэрыторыя сучаснай Украіны і Крыма. Мы с вами ведаем, што ён ажаніўся на дачцы Шыфа, і было ў іх 4 сыны: Федерик Маркус, Геральд Фелікс, Пол Фелікс, Эдвард Мортимер і таксама дачка Карла. Цікава, што дачка Карла ў 1916 годзе выйшла замуж за Уолтера Натана Ротшильда. Як мы с вами бачым, грошы да грошай, да? Сем'і аб'ядноўваліся не толькі, так скажем, па каханню, але і па павелічэнню і захаванню капіталу. І так, Першая сусветная вайна. У час Першай сусветнай вайны Джойнт перасылае грошы праз пасольства Злучаных Штатаў Амерыкі у Петраград габрэйскаму камітэту дапамогі пацярпелым ад вайны, пра якой мы з вами ўжо размаўлялі ў мінулы раз. І вось гэты камітэт дапамогі пацярпелым ад вайны размяркоўваў гэтую дапамогу так, як ён лічыў неабходным. Разам са сродкамі, якія былі сабраны сярод расійскіх габрэяў, памятаеце, мы казалі, што гэта былі яшчэ і грошы царскага ўрада, ахвяраванні заможных і не толькі заможных габрэяў расійскай імперыі, 30%, да, быў падатак з багатых габрэяў Петраграда у гэту арганізацыю. Ну і такім чынам вось гэты камітэт, габрэйскі камітэт дапамогі пацярпелым ад вайны, атрымоўваў грошы і ад Джойнта. У Германіі Джойнт працаваў з габрэйскім камітэтам дапамогі Польшы і Літве. І до конца 1917 года Джойнт перавёў у Расію больш 2,5 мільёнаў даляраў. Гэта вельмі значная сума і сёння. А на пачатку 20-го стагоддзя гэта была вельмі значная сума, 2,5 мільёна даляраў. 3 мільёны даляраў былі накіраваны ў зону нямецкай акупацыі Польшы і Літвы. Ну і трэба сказаць, што зноў жа Джойнт гэта арганізацыя, якая дапамагае габрэям за межамі Злучаных Штатаў Амерыкі. Так, напрыклад, за той жа перыяд дапамогу накіроўвалі габрэям Асманскай імперыі, турэцкай Палестыны, якія таксама былі ахвярамі ваенных дзеянняў. І калі сумарна сказаць, колькі Джойнт перавёў грошай на дапамогу пацярпелым ад вайны ў розныя часткі, скажем, свету, то гэта 16,4 мільёна даляраў Злучаных Штатаў Амерыкі. І калі перакласці на грошы пачатку 21-го стагоддзя, то гэта 236 мільёнаў даляраў. Паўтару яшчэ раз гэтую лічбу. На сучасныя грошы плюс-мінус 236 мільёнаў даляраў было накіравана на дапамогу пацярпелым ад вайны. Мы з вами ведаем, што у 1917 годзе карэнным чынам змяняецца палітычная сітуацыя, дзяржаўная сітуацыя была Расійскай імперыі. На карце свету з'яўляецца новая краіна Савецкая Расія, потым у 1922 годзе Савецкі Саюз. Ну і, канешне, узнікла пытанне, як вось гэтыя ўзаемаадносіны будуць ужо з Савецкай Расіяй. І ў час грамадзянскай вайны ў Расіі Джойнт аказваў дапамогу габрэям на тэрыторыі, якія знаходзіліся па-за кантролем бальшавікоў. Таму што першапачаткова пераводзіць грошы на тэрыторыю, якую кантралявалі савецкія ўлады, было проста немагчыма. На вялікі жаль, я вам не магу паказаць, я не знайшла фотаздымак прадстаўніка Джойнта Фрэнка Розенблата, які ў 1919 годзе
ўсё ж такі прывёз і размеркаваў значныя сумы грошай вопратку, харчаванні і медыкаменты сярод, так скажем, бежанцаў габрэяў, лагерах Сібіры і Дальняга ўсходу. У пачатку 1920 года Джойнт будзе прадпрымаць таксама актыўны удзел у арганізацыі вяртання ваеннапалонных, незалежна ад веравызнання. Праз Владзівасток вось гэтыя ваеннапалонныя вярталіся дамой. Зноў жа паўтаруся, не толькі габрэі, але незалежна ад вераіспавядання. Таксама аказвалі дапамогу тым габрэям, якія знаходзіліся ў зоне польскай акупацыі, у тым ліку і на тэрыторыі Беларусі. Ну, пра гэта я хачу вам расказаць крышачку падрабязней далей. Калі скончыцца Першая сусветная вайна ў 1919 годзе, Джойнт адчыніць сваё прадстаўніцтва ў Варшаве. Чым будуць займацца Джойнт у Варшаве? Амерыканскія спецыялісты будуць аказваць дапамогу, перш за ўсё, прадуктовую, санітарную і медыцынскую дапамогу. Варшаўскі офіс узначаліць Барыс Баген, і ў 1919-20 годзе Джойнт патраціць больш 22,7 мільёнаў даляраў на дапамогу габрэям, якія былі ахвярамі пагромаў на тэрыторыі другой Рэчы Паспалітай. У часы, напрыклад, савецка-польскай вайны у маі 1970 года двое супрацоўнікаў Джойнта, доктар-фтізіатр Чарльз Співак і капітан Элкан Вузангер, дабяруцца да Кіева і перададуць мясцовай абшчыне 4 вагона з рэчамі і прадуктамі першай неабходнасці, а таксама 3 мільёна рублёў. 5 ліпеня 1920 года двое іншых супрацоўнікаў, прафесар-арабіст Ізраіль Фрідльсер і равін Бернард Кантер, на вялікі жаль стануць ахвярамі, яны будуць забіты на тэрыторыі Украіны каля Каменец-Падольскага. Яны таксама павязуць дапамогу, але стануць ахвярамі заканчэння гэтай савецка-польскай, і грамадзянскай у тым ліку вайны. Трэба сказаць, што за першыя 5 гадоў дзейнасці арганізацыі на тыя старыя грошы 38 мільёнаў даляраў было накіравана менавіта на благачыннасць. Калі скончацца ўсе войны, то Джойнт апынецца ў такой сітуацыі, сутыкнецца сітуацыя, што сотні тысяч габрэяў усходняй Еўропы стануць тымі, каму трэба будзе дапамога. Таму што, зноў жа кажу, вайна скончылася, частка людзей, так скажем, была на тэрыторыі Расіі, гэта бежанства, эвакуацыя, дэпартацыя і гэтак далей. І трэба штосьці было вырашаць. Людзі вярталіся, людзям трэба было жыць, неабходна была дапамога, таму што многа хто проста вельмі хутка пакідаў свае дамы і згубілі яны ўсю сваю маёмасць. Джойнт накіраваў ва ўсходнюю Еўропу больш тысячы сваіх супрацоўнікаў на чале з доктарам Барысам Багенам, вось які і адчыніў гэтую аддзяленне ў Варшаве ў ліпені 1919 года. І ў 1920 годзе Багена прызначылі кіраўніком еўрапейскага аддзялення Джойнта. Чым займаецца Джойнт у Еўропе? У першую чаргу Джойнт пачаў фінансаваць здраваахову і ўсё, што тычыцца з апекай над дзецьмі. Што маецца на ўвазе? Грошы выдзяляліся на ремонт бальніц, на набыццё медыцынскага абсталявання і матэрыялаў. Джойнт стане такім ініцыятарам стварэння рада арганізацый у Польшчы. Зноў жа паўтаруся, у той час заходняя Беларусь уваходзіць у склад гэтай дзяржавы, і Джойнт фінансаваў іх. Напрыклад, адной з такіх арганізацый было створана ў 1921 годзе суполка аховы здароўя габрэйскага насельніцтва Польшы. Гэта, так скажем,
гэтая арганізацыя працягнула дзейнасць арганізацыі, якая яшчэ была створана ў 1912 годзе ў Санкт-Петербурзе. У 1912 годзе ў Санкт-Петербурзе было створана суполка аховы здароўя габрэйскага насельніцтва. Ну, а потым вайна, рэвалюцыя і так далей. І вось у 1921 годзе, скажем, гэтая арганізацыя працягнула сваю дзейнасць у Польшчы ўжо пад назвай суполка ахова здароўя, аховы здароўя габрэйскага насельніцтва. У Брэст-Літоўскі, гэта наш сучасны Брэст, напрыклад, быў пабудаваны квартал двухпавярховых драўляных дамоў, якія вось гэты квартал, скажем, мясцовыя называюць калонія Варбурга. Вось калі хто з Брэста, ці хто цікавіўся гісторыяй Брэста, то магло ўзнікаць такое пытанне, што ж за такая назва калонія Варбурга. А гэта ўсё вельмі проста. Для маламаёмасных, для бедных габрэйскіх сямей вось пабудавалі квартал двухпавярховых драўляных дамоў. І паколькі гэта фінансавалася джойнтам, і Варбург, так скажем, быў ініцыятарам гэтага ўсяго, таму вось і атрымала гэтую назву гэтая калонія Варбурга. Велізарная, канешне, праблема гэта былі дзеці. Гэта былі дзеці, больш 200 000 габрэйскіх дзяцей у краінах усходняй Еўропы сталі сіротамі падчас вайны. І для апекі над дзецьмі, за уходам для дзяцей, перш за ўсё сірот, і нават для тых, чые бацькі апынуліся ў стане не ўтрымоўваць гэтых дзяцей, джойнт пачынае ствараць дзіцячыя дамы, дзіцячыя сады і летнія лагеря. Што фінансавалі? Фінансавалі харчаванне, медыцынскую дапамогу. І ў 1923 годзе будзе створана такая арганізацыя, якая будзе называцца Федэрацыя па уходу за сіротамі ў Польшчы, якая будзе функцыянаваць да пачатку Другой сусветнай вайны. Ведаеце, так не зусім звязана, але калі я вось рыхтавалася, мне падалося цікавым сказаць вам, што якім чынам вёў дзейнасць джойнт у Палестыне. У Палестине пасля заканчэння вайны для вырашэння такіх пытанняў, якія былі тыповымі для ўсіх краін, якія перажылі у той ці большай ступені наступствы Першай сусветнай вайны, у Палестине джойнт стварыў такі спецыяльны аддзел па даследаванню барацьбы з малярыяй і направіў у Палестину медыцынскі персанал, які стане такім прапрабушкай ці прадзедушкай такой будучай медыцынскай арганізацыі Хадаса. Правільна націск ставлю. Мне сказалі, што на апошні ён ставіцца. І для апекі за прыблізна 5000 дзяцей, якія сталі сіротамі ў ходзе Першай сусветнай вайны, джойнт у Палестине стварыў палестінскі камітэт па уходу за сіротамі, які апекаваў гэтых дзяцей з 1919 па 1929 год. Чаму менавіта по 1929 год? Таму што ў 1929 годзе гэтыя дзеткі, якія былі у гэтых дамах, 5000, яны сталі паўналетнімі. І вось гэтая, скажем, апека, яна была ўжо ім не патрэбна. У галіне адукацыі джойнт падтрымліваў школы і ешывы і таксама выдзяляў сродкі на стварэнне габрэйскага універсітэта ў Ерусаліме. І ў 1922 годзе у супрацоўніцтве з габрэйскімі каланізацыйнай суполкай джойнт фінансуе сельскагаспадарчыя праекты ў Палестине. Укладвалі яны грошы ў развіццё вытворчасці цытрусавых. То есть яны рабілі стаўку на цытрусавыя. Добра расце там, я думаю, там і рабілі стаўку. Таксама яны фінансавалі будаўніцтва электрастанцыі і стварылі фонд для выдачы мелкіх крэдытаў на развіццё бізнеса.
Ну і на працягу 1914-32 года Joint патраціў у Палесціне каля 8 мільёнаў даляраў. Зноў жа гэта на пачатак 21 стагоддзя, гэта прыблізна трэба памнажаць на 12, да? Больш 80 мільёнаў на сённяшні момант. Ну, а давайте вернемся ўсё ж таки ў савецкую Расію і СССР. Габрэйскае насельніцтва там ўсё ж таки было. Першае пагадненне, якое было заключана савецкім кіраўніцтвам у чэрвені 1920 года, Joint абавязалі супрацоўнічаць з габрэйскім грамадскім камітэтам, якія кантралявалі ўлады. І прадстаўнік Joint, сацыолог доктор Фрэнк Розенблат 30 кастрычніка 1920 года вось і выступіў на паседжанні пленума гэтага габрэйскага грамадскага камітэта. А што расказаў Фрэнк Розенблат? Ён расказаў аб гісторыі Joint, аб тым, якія накірункі яго працы і адкуль бяруцца грошы. І ён асабліва спыніўся на тым, што ідэя, першапачатковая ідэя яшчэ да вайны гэтых розных грамадскіх і габрэйскіх камітэтаў была дапамогі пацярпелым ад пагромаў. І вось гэтая ідэя збіраць грошы на дапамогу тым людзям, якія пацярпелі ад пагромаў, яна была вельмі папулярна сярод габрэйскага насельніцтва Амерыкі. Ну і Joint, і доктор Фрэнк Розенблат, калі выступаў на гэтым паседжанні, ён казаў, што прапанаваў сканцэнтравацца не проста на філантропіі, а просто грошы, да? А адресная такая дапамога, сацыяльна накіраваная такая дапамога. У тым ліку і, можа быць, у тым ліку спансіраванне і адукацыйных і медыцынскіх праектаў. Ну і цікава, што першымі, хто і атрымоўваў дапамогу, гэта былі маскоўскія тэатры. Але у тым большасці ўсё ж такі гэта была неабходная дапамога ў барацьбе з голадам, дапамога тым, хто пастрадаў ад пагромаў і маламаёмасных. 9 лістапада 1920 года Розенблат вось гэтаму габрэйскаму камітэту савецкаму сказаў, што на дапамогу пастрадаўшым ад пагромам габрэям Расіі выдзелена $500 000. Из них 100 000 уже были передадены самому Розенблату, и, так скажем, 100 000 атрымаў вось гэты габрэйскі савецкі камітэт. Што куплялі? На што гэтыя грошы пайшлі? На закупку рэчы, лекаў, прадуктаў, будаўнічых матэрыялаў для вось тых людзей, якія перажылі пагром. Канешне, велізарная праблема гэта быў голад у Паволжьі і ўсходняй Украіне. І Joint пачынае таксама дапамагаць галадаючым. Ужо ён мог дзейнічаць самастойна у складзе амерыканскай адміністрацыі. І на дапамогу галадаючым Паволжья было накіравана $4 мільёны. У сярэдзіне ліпеня 1922 года Joint карміў толькі на тэрыторыі Украіны 800 000 дзяцей штодзённа. Яшчэ раз паўтаруся, кожны дзень 800 000 дзяцей украінскіх, якія жылі на тэрыторыі Украіны, не толькі габрэйскія дзеці, атрымоўвалі харчаванне ад Joint. У пік вось гэтага голада, гэтага галадамора Joint карміў ежай да 2 мільёнаў чалавек на той тэрыторыі, якую закрануў голад. Габрэйскі камітэт пры удзеле Joint у 1922 годзе аказваў дапамогу 132 000 дзяцей у дзецкіх дамах, школах, дзецкіх садах, бальніцах, паліклініках. І ў сярэдзіне 1923 года у беларускім прадстаўніцтве Joint працавала 16 супрацоўнікаў. Як мы с вами бачым, Joint не заставаўся за памежамі вось тых катастроф, якія перажывала наша насельніцтва ўжо пасля заканчэння Першай сусветнай вайны.
Ну і вось закончыўся перыяд, калі вось патрэбна была такая вострая дапамога, і Joint пачне займацца рэабілітацыйнай дапамогай з мэтай, скажем, з мэтай зрабіць такія умовы, каб насельніцтва не перажывала такія крызісныя з'явы. Што маецца на ўвазе? У 1923 годзе Joint прывёз у краіну амерыканскія трактара, з дапамогай якіх аднаўлялі разбураныя вайной і пагромамі габрэйскія сельскагаспадарчыя калоніі, а таксама запахвалі землі і негабрэяў. Поспех гэтай праграмы, так скажем, вельмі спадабаўся дырэктару расійскага аддзялення Joint, амерыканскаму аграному, меншавіку Джозефу Розену, і, так скажем, узнікла такая ідэя пераўтварыць у сялян сотні тысяч местечковых габрэяў, якія сталі беднымі, якія сталі галечай. І ў 1924 годзе паміж Joint і савецкім урадам быў падпісаны дагавор аб стварэнні карпарацыі Агра-Joint. І вось гэтая карпарацыя Агра-Joint, яна ўзялася за аграрызацыю габрэяў. У той час, як дзяржава у ліцэ камітэта па зямельнаму уладкаванню працоўных габрэяў надзяляла гэтых, так скажем, жадаючых зямлёй. Гэта быў тэрыторыя Крыма і Украіны, і давалі падатковыя і іншыя ільготы. Для, скажем, падтрымкі гэтага праекта ў Савецкім Саюзе будзе створана арганізацыя ОЗ, па-рускі Общество землеустройства еврейских трудящихся, по-беларуску суполка землеўладкавання габрэйскіх працоўных. І для фінансавага забеспячэння гэтага праекта у 1928 годзе Jointам было створана акцыянернае амерыканскае таварыства па ўладкаванню габрэйскіх ферм пад кіраўніцтвам адваката і мастака Джеймса Розенберга, і Джуліус Розенвальд, гэта банкір у якасці галоўнага інвестара. І зноў жа збіраліся грошы, і збор гэтых грошай дазволіў працягваць работу ў Савецкім Саюзе нават у час Вялікай дэпрэсіі. Калі ў іншых краінах гэтая праца фактычна спынілася ў часы Вялікай дэпрэсіі, праца Joint'а ў Савецкім Саюзе працягвалася. З Амерыкі ў габрэйскія калоніі увозілася сучасная сельскагаспадарчая тэхніка, высокагатунковая зерня, племянной скот. Аграномы Агра-Joint'а апекалі каланістаў, вучылі іх перадавым метадам вядзення сельскай гаспадаркі. У Джанкое Агра-Joint пабудаваў завод по ремонту сельскохозяйственной техники. Ну и за час сваёй дзейнасці Агра-Joint аказаў дапамогу у перасяленні на зямлю для заняцця сельскай гаспадаркі больш чым 150 тысяч габрэям, і было заснавана 250 пасяленняў. Зноў жа скажу, патрацілі яны на гэта больш чым 16 мільёнаў даляраў. Памнажаем прыкладна на 12, атрымоўваем сучасную суму, плюс яшчэ выдавалі доўгатэрміновыя крэдыты. Ну і, так скажем, да 30-х гадоў гэта, так скажем, была такі праект. Потым калектывізацыя і, так скажем, і моладзь пачне пераязджаць у гарады, ну гэта крышка ўжо будзе іншая гісторыя. Агра-Joint аказваў дапамогу і гарадскому габрэйскаму насельніцтву, таму што яны адчынялі, так скажем, судна-крэдытныя касы. 370 кас было зроблена ў 1927 годзе. Адчынялі яны таксама Агра-Joint вытворчыя кааператывы, медыцынскія установы і прафесіянальна-тэхнічныя школы. Фінансаванне падрыхтоўкі кадраў для прамысловасці Агра-Joint'а ўзмацняецца ў гады першых 5 годах. Да 1929 года
частка бюджэта вось гэтай арганізацыі Аграджойнт таксама шла на падтрымку незалежных габрэйскіх арганізацый, якія займаліся сацыяльнай дапамогай і габрэйскай культуры і для падтрымкі рэлігійнай дзейнасці, якая ў Савецкім Саюзе ўжо ў гэтыя гады, канец 20-х гадоў, становіцца фактычна нелегальнай. Аграджойнт будзе працаваць афіцыйна ў Савецкім Саюзе да 1938 года. З 14 тысяч габрэйскіх сямей, якія былі паселены на зямлі ў годы вось гэтага праекта, частка пасля арганізацыі калгасаў вернецца ў гарада. Ну і на вялікі жаль, канешне, сумна трэба нам сказаць, што вялікая частка гэтых насельніцтва, пра якое мы габрэйскае кажам, яно загіне ў агне Халакоста. Некаторая частка амерыканскай дапамогі — гэта вопратка, харчаванне, машыны, абсталяванне, тэхналогіі і новыя перадавыя метады сельскага гаспадарка. Яны пачынаюць распаўсюджвацца, канешне, і не толькі сярод габрэяў, і гэта садзейнічала агульнаму прагрэсу савецкай эканомікі, все, што тычыцца аховай здароўя і медыцыны, адукацыі, а таксама зніжэнню ўзроўня антысемітызма ў савецкім грамадстве. Таму што вось такая дзейнасць джойнта, аграджойнта і дапамога, якую размяркоўвалі не толькі сярод габрэйскага насельніцтва, гэта ўсё аб'ектыўна зніжала ўзровень антысемітызма ў савецкім грамадстве. Канешне, мы, калі кажам о дзейнасці джойнта на тэрыторыі Еўропы, то мы не можам з вами абмінуць дзейнасць джойнта ў Германіі. С моманту прыхода да ўлады ў Германіі нацыянал-сацыялістаў ў 1933 годзе джойнт аказвае падтрымку габрэйскім абшчынам гэтай краіны, а потым будзе дапамагаць дзесяткам тысяч нямецкіх, аўстрыйскіх, чэшскіх габрэяў бегчы ад нацыстаў у іншую краіну. Пасля прыхода нацыстаў да ўлады еўрапейскую штаб-квартыру джойнта пераводзяць з Берліна ў Парыж, а пасля акупацыі Парыжа ў Лісабон. У 1939 годзе джойнт дапамог больш чым 100 тысяч бежанцам эміграваць з Германіі. У 1940 годзе джойнт дапамагае бежанцам больш чым у 40 краінах усходняй і заходняй Еўропы, Азіі і Лацінскай Амерыкі. З пачаткам Другой сусветнай вайны джойнт разам з арганізацыямі іншымі садзейнічае эміграцыі габрэйскіх бежанцаў з Еўропы, але пры гэтым у некаторых краінах заходняй Еўропы джойнт арганізаваў сельскагаспадарчыя школы для падрыхтоўкі будучых пасяленцаў да жыцці ў Палесціне. Цікава, я думаю, кого зацікавіць, то я думаю, все ж таки, я думаю, я спынюся. Ёсць такая цікавая гісторыя аб Ішыве міра, аб эвакуацыі Ішывы праз Японію. І таксама ў гэтай эвакуацыі будзе удзельнічаць і джойнт. Я вам падрабязна ў наступны раз аб гэтым таксама раскажу. Да уступлення Злучаных Штатаў у вайну ў снежні 1941 года дапамога афіцыйна аказвалась габрэям на тэрыторыі, якая была захоплена Германіяй, уключае гета і ў Польше. $300 тысяч Злучаных Штатаў Амерыкі удалося перадаць габрэйскаму падполью ў Польшчы у 43-44 годах. У гэтыя ж гады джойнт праз міжнародны чырвоны крыж аказваў дапамогу габрэям, якія знаходзіліся ў розных гетта на тэрыторыі Румыніі. У 1944 годзе дырэктар швейцарскага аддзялення джойнта Саллі Майер пры пасрэдніцтве Рудольфа Каснера удзельнічала ў выкупе у нацыстаў 3 цягнікоў, паездоў, 3 цягнікоў з венгерскімі габрэямі. Іх было 4344 чалавекі. Не знайшла, на жаль, фотаздымкаў
Лора Марголіс, гэта была адзіная працаваўшая за мяжой жанчына прадстаўнік камітэта, у 1939 годзе дапамагала бежанцам из Германии трапіць на Кубу. І ў маі 1941 года яна будзе працаваць у Шанхае і таксама будзе дапамагаць бежанцаў. І у пачатку 1942 года Лора Марголіс будзе інтэрнавана з Японіі ў Злучаныя Штаты Амерыкі. Будзе яна праведзена у выніку дэпартавана у выніку абмена палоннымі. Ну, а дапамога бежанцам у Шанхаі працягвалася і ў 1945 годзе. Па умове, які быў заключаны паміж Савецкім Саюзам і польскім урадам у выгнанні 30 чэрвеня 1941 года, у гады вайны Джойнт з свайго офіса ў Цегеране адпраўляў тысячы прадуктовых і рэчавых пасылак польскім габрэям, якія былі сасланы ў Сярэднюю Азію. У 1943 годзе Джойнт дадаткова дамовіўся аб пастаўках у Савецкі Саюз прадуктаў, вопраткі і іншых тавараў, якія ўжо размяркоўваў савецкі Чырвоны крыж, без уліку якой канфесіі і якой нацыянальнасці чалавек, які неабходна была гэтая дапамога. Але гэтая дапамога размяркоўвалася ў раёнах з павышанай канцэнтрацыяй габрэяў. Ну і на вялікі жаль, далёка не ўсё даходзіла да габрэяў. Што было важна, пра што таксама трэба нам з вами памятаць, што ўжо, скажем, агульны аб'ём паставак у 1944-1947 годзе у Савецкі Саюз гэта больш $2 мільёнаў Злучаных Штатаў. На сённяшні момант гэта больш $12 мільёнаў. Што было важнага сярод гэтых паставак, гэта быў пеніцылін. Гэта пеніцылін, які, я думаю, вы ведаеце, было такім цудам і выратаваннем шмат мільёнаў жизняў раненых салдат, ну і пасля вайны таксама для лячэння, скажем, хвароб, якія патрабавалі вось гэтага пеніцылінавага раду. Па заканчэнні вайны па дамове з старшынёй выканаўчага камітэта габрэйскага агенцтва Давіда Бен-Герона Джойнт возьме на сябе такую абарону, заботу аб габрэях, якія перажылі Халакост і находзіліся ў лагерах для такіх, перемещенные лица назывались, а таксама фінансаваў габрэйскую міграцыю з Европы ў Палестыну. Паміж 45 і 50 годам 420 тысяч чалавек сталі тымі, хто атрымоўваў дапамогу ад Джойнта. Ну і за 45-52 год Джойнт патраціў $342 мільёны на дапамогу ахвярам Шоа, катастрофы. Да? Куды ішлі гэтыя грошы? Гэта дапамога на рэпатрыяцыю, гэта дапамога на ўладкаванне на новых месцах, а таксама на далейшую эміграцыю, калі людзі не захацелі жыць, да, куды яны першапачаткова прыехалі. Цікавая такія старонка, гэта дапамога любавіцкім хасідам, шмат якія прыбылі ў Польшу па фальшывых дакументах і вось знаходзіліся на тэрыторыі па фальшывых дакументах, і ім трэба было першапачаткова аднавіць свае сапраўдныя дакументы і ўжо тады праводзіць гэтую рэпатрыяцыю. Акрамя дапамогі габрэйскім бежанцам, па закліку савецкага еврейскага антыфашысцкага камітэта Джойнт арганізаваў збор сродкаў на дапамогу Савецкаму Саюзу. 16 ліпеня 1943 года газета «Правда» пісала:
Соломон Михоэлс и Ицек Фефер получили сообщение из Чикаго, что специальная конференция Джойнта начала кампанию, чтобы финансировать 1000 санитарных машин для потребностей Красной Армии. На собранные Джойнтом деньги были приобретены 1000 самолетов, 500 танков, отправлены в СССР 2 парохода с вещами, медикаментами и продуктами. Ну, вот такая допомога, про якую мы таксама павінны з вами ведаць. Пасля заканчэння вайны прадстаўніцтва Джойнта адчыніліся ва ўсіх усходнееўрапейскіх краінах, акрамя Савецкага Саюза. Проработалі гэтыя, скажем, прадстаўніцтвы да 1950 года. С момента існавання до конца 1980-х годов Джойнт, скажем, потратил на допомогу 1,3 мільярда доларів Злучених Штатів Америки на допомогу габрэйскому насельніцтву по усяму свету. Ну, 300 мільёнаў з гэтых 1,3 мільярда гэта была допомога Джойнта у Израиле. С конца войны и до 1948 года Джойнт сам отправляя посылки религийным общинам и приватным особам Злучених Штатів Америки. У наступныя годы да пасля 48 года, калі вось пачынаецца, скажем, хваля пераследу ў Савецкім Саюзе, якая была звязана, скажем, у тым ліку і са справай урачоў, Джойнт быў вымушаны рабіць вось гэтыя перадачы пасылак у такой поўнай сакрэтнасці праз пасрэднікаў, каб не ставіць пад удар тых асобаў, якія гэтую дапамогу атрымоўвалі. І гэта, так скажем, дапамога с 1951 года габрэям усходняй Еўропы мела такую назву «транзітная дапамога». Гэта было зроблена спецыяльна, таму што Джойнт прапанаваў разглядаць габрэяў усходняй Еўропы як перемяшчоных лиц, якія вымушана знаходзяцца ў краінах свайго пражывання, і калі б яны мелі магчымасць, то яны пакінулі гэтае месца жыхарства. І вось таму вось гэтым перемяшчоным лицам можна было атрымоўваць такую адресную дапамогу. І рэпарацыі, якія атрымоўвалі міжнародныя габрэйскія арганізацыі ад Германіі, таксама выкарыстоўвались для аплаты вось гэтай транзітнай дапамогі. Праграма, яны былі ў супрацоўніцтве з ізраільскай урадавай арганізацыяй «Натив», дзейнасць якіх была накіравана на эміграцыю савецкіх і усходнееўрапейскіх габрэяў у Ізраіль. І ў 1963 годзе у Савецкі Саюз штомесячна адсылалася да 1000 пасылак. Што было ў гэтых пасылках? Гэта былі рэчы, як правіла, гэта была вопратка і абутак, вопратка верхняя. Гэта прадметы рэлігійнага культа. Атрымоўвалі пасылкі сем'і узнікаў Сіона, адказнікі і актывісты барацьбы за эміграцыю, габрэйскія рэлігійныя дзеячы і сем'і, якія былі у нястачы, так скажем, жылі і да якіх яна магла дайти. І яны павялічылі гэтую пасылак да 84 000 пасылак у год. Ну, зноў жа кажу, гэта была, так скажем, полутаемная такая арганізацыя. Што было яшчэ неабходна рабіць Джойнту? Вось адна з накірунак – гэта падтрымка габрэйскай супольнасці, і Джойнт актыўна працуе ў краінах усходняй Еўропы, там, дзе былі дазволены, дапамагалі аднаўленню габрэйскіх абшчын. Аднак пасля таго, як да ўлады прыйшлі камуністычныя ўрады, праца Джойнта ў гэтых краінах была забаронена. Пасля 6-дзённай вайны і усходнееўрапейскіх краін Джойнт афіцыйна працаваў толькі ў Румыніі, куды яго запрасілі, скажем, дзякуючы галоўнаму равіну Румыніі Мозесам Розенам і старшыні Цэнтральнага дзяржаўнага савета габрэяў Румыніі, ён быў яшчэ. На сродкі Джойнта румынскі вось гэты Джойнт арганізоўваў прадуктовую, рэчавую і медыцынскую дапамогу габрэям Румыніі, якія вельмі абшчыня габрэйскай Румыніі, якая вельмі хутка старэла, таму што
моладзь быў пастаянны отток у Ізраіль у румынскай абшчыне, і толькі габрэі сталага ўзросту ў большасці сваёй заставаліся ў Румыніі. Былі налажана праца кашэрных сталовых і былі адкрыты некалькі іх дамоў састарэлых. Аднак у 70-е гады камуністычны рэжым Чаўшэску патрабаваў ад Ізраіля выкуп за кожнага габрэя, які пакідаў прыдзелы Румыніі. І вось гэтыя грошы, фінансаванне гэтых, божа мой, цынічна гучыць, але здзелак таксама фінансаваў Joint. І калі ў 70-е гады частка габрэяў пакідала Савецкі Саюз па запрашэнню з Ізраілем, і гэтыя габрэі сказалі, што мы хацім ехаць далей на захад, Joint дапамагаў рассяляцца гэтым габрэям в Злучаных Штатах Амерыкі, а таксама ўзяў на сябе клопаты за іх суправаджэннем у такіх лагерах Італіі, гэта Осце і Ладзісполе. Вось такая цікавая арганізацыя, пра якую, я думаю, што мы працягваем з вами размаўляць і больш падрабязна размаўляем, як яна працавала на тэрыторыі Беларусі, таму што наша тэрыторыя Беларусі была так скажем, падзелена на заходнюю Беларусь у складзе Другой Рэчы Паспалітай і частка Беларусі, якая пайшла ў склад ССРБ, БССР і потым стала часткай Савецкага Саюза. Ну, я традыцыйна жадаю вам добрага здароўя, беражыце сябе і да сустрэчы у наступны аўторак у 12 гадзін.